Сергей Пясецкі. Гляну я ў аконца. Менская трылогія. Кніга другая. Уступ аўтара. У рамане «Яблычак» я па меры магчымасцей пазбягаў выразаў і зваротаў зладзейскага жаргону. І рабіў гэта шкодзячы раману, каб не абцяжарваць змест спасылкамі і не адцягваць увагі чытача. У гэтым рамане я буду больш шчодра карыстацца зладзейскім жаргонам, бо лічу, што інакш згубяцца характэрныя рысы некаторых герояў. У прасцейшых выпадках, там, дзе можна выхапіць значэнне жаргонных выразаў са зместу, я не буду даваць адмысловыя тлумачэнні. Адзначу, зладзейскі жаргон, якім карыстаюцца героі гэтага рамана, неаднародны. Напрыклад, уцёкі злодзеі апісваюць словамі «валіць, жгаць, плітаваць, ліняць, сігаць, драпаць, даваць гвинта». Стаяць на варце, быць свечкай, стаяць на строме, стаяць на ліпцы, цынкаваць, папярэдзіць, даць зэкс, даць цынк, даць абцынк. Крадзеныя рэчы, барахло, авантыж, фацыёнт, шмокты, лахі. Агент, мосер, гінт, сабака, лягавы. Не злодзей. Фей, карась, фраер, жлоб, шкоп, хам, гад, звон, балон, туман, шпагат, інтэлігент. Выраз «ліпа» мае шмат значэнняў. Фальшывы паспарт, ліпы – фальшывыя грошы. Ёсць рэдкія жаргонныя выразы, яны амаль незразумелыя, напрыклад, оксы, лёс. А ёсць часцейшыя пяхота, куры. Я не мовазнаўца і не спецыяліст у галіне даследавання мовы злачынцаў, таму не буду развіваць гэтую тэму. Зрэшты, цяпер гэта і не мая мэта. Скажу толькі, каб зарыентаваць чытача, што згаданыя вышэй выразы з ужытку тагачасных менскіх злодзеяў, дзеянне рамана ахоплівае перыяд з ранняй вясны 1918 да жніўня 1919 года, паходзяць з розных раёнаў Польшчы і Расіі, паколькі на той час у Менску, як у вялікім прыфрантавым горадзе з шырокімі магчымасцямі для прафесійных злачынцаў, канцэнтраваліся прайдзісветы з самых разнастайных рэгіёнаў былой Расійскай імперыі.